Добрый день, шановные слухачы. Рады вітаць вас у праграме, прысвечанай грамадзянскай навуцы. Гэта размова пра важныя тэмы простай мовай і пра тое, як веды ўплываюць на наша паўсядзённае жыццё. Сёння мы хочам паразмаўляць пра кліматычнае права, пра тое, што звычайна здаецца далёкім і абстрактным, але ўжо цяпер уплывае на Беларусь, Польшчу, бізнес, розныя мясцовыя праекты і фактычна на кожнага з нас. Сёння мы высветлім, чаму міжнародныя кліматычныя дамовы і нормы Еўрапейскага Саюза важныя і чаму разуменне гэтых правілаў становіцца часткай грамадзянскай навукі. Сёння, як заўсёды, з намі ў студыі наш эксперт Владимир Зуяў, кіраўнік фонду «Неруш Натура». Добрый дзень, Владимир. Добрый дзень. Владимир, калі чалавек чуе словы «кліматычнае права», у яго часта ўзнікае адчуванне, што гэта нешта далёкае, якія міжнародныя саміты, Брюссель, велізарныя дакументы. Шчыра кажучы, ці гэта пра вялікую палітыку, ці ўжо уплывае на нашае звычайнае жыццё? Калі б гэта было толькі пра далёкую палітыку, то мы б, мабыць, сёння б і не гаварылі. Кліматычныя змены рэальныя і шмат чым абумоўлены антрапагенным фактарам, дзейнасцю чалавека, напрыклад, спальваннем выкапнёвага паліва, вырабкай лесу, выкарыстаннем аўтамабіляў з рухавіком унутранага згарання і гэтак далей. Адным з фактараў барацьбы з кліматычнымі зменамі з'яўляецца ўстанаўленне прававых абмежаванняў і нормаў на міжнародным, рэгіянальным і нацыянальных узроўнях. То есть фарміруецца так званае кліматычнае заканадаўства. Права, якое не пра экалогію, як часам гавораць. Яно датычнае дзяржавы, бізнесу і ўплывае на жыццё кожнага з нас. І гэты ўплыў будзе ўзмацняцца. Кліматычнае права ўжо давно пра грошы, пра рызыкі і пра тое, чаму, напрыклад, адным інавацыйным праектам даюць фінансаванне, а іншым не. А як бы вы патлумачылі, што такое кліматычнае права чалавеку, які не займаецца гэтай тэмай і не мае спецыяльнай адукацыі? Якраз у межах рэалізуемага праекту «Зялёны вектар развіцця» мы гаворым, што кліматычнае права – гэта набор правілаў, які ўжываюцца на міжнародным, рэгіянальным, напрыклад, у Еўрапейскім Саюзе, або нацыянальных узроўнях, напрыклад, у асобнай краіне, там, Беларусі ці Польшчы, які адказваюць на пытанне, як жыць і развівацца ў свеце, дзе клімат стаў нестабільным, як зніжаць выкіды парніковых газаў, якія выклікаюць гэтыя змены, і як адаптавацца да кліматычных зменаў. Гэта не толькі пра выкіды, гэта і пра паводкі і засухі, перабоі з энергіі, рызыкі для бізнесу і для гарадоў, для кожнага чалавека сёння і для будучых пакаленняў. Таму што менавіта будучае пакаленне найбольш сутыкнуцца з моцнымі наступствамі змену клімату. І галоўнае пра адказнасць кожнага. Хто за што адказвае і хто за гэта плаціць. То бок гэта ўжо не проста зялёная павестка, як любяць казаць, але мы маем тут ужо і дачыненне з рознымі эканамічнымі наступствамі. Менавіта. І Беларусі і Польшча жывуць у гэтай логіцы проста на розных узроўнях інтэграцыі і разумення важнасці рашэння праблем. А скажыце, у Беларусі, напрыклад, часта можна пачуць, што хай сабе ёсць нейкія там міжнародныя дамовы, але хто нас прымусіць іх выконваць? Гэта вельмі папулярны міф. Сёння ніхто не прымушае пры заключэнні міжнародных дамоваў у класічным сэнсе. Напрыклад, у парыжскім пагадненні гэта адзін з самых важнейшых міжнародных дакументаў пагаднення ў сферы барацьбы са зменамі клімату, замацаваны прынцып агульнай, але дыферэнцыяванай адказнасці па скарачэнню гэтых выкідаў парніковых газаў. І гэты ўнёсак у адпаведнасці з пагадненнем, ён павінен быць усё больш і больш амбіцыйным. Гэта значыць, што краіна павінна сама прымаць адпаведныя меры, каб скараціць выкіды і імкнуцца да вугляроднай нейтральнасці. Так, у юрыдычным сэнсе краіну ніхто не накажа за бяздзейнасць, але тут працуюць іншыя механізмы. І якія гэта механізмы? Усё проста. Банкі, напрыклад, глядзяць, калі вы падаеце заяўку на крэдыт, ці ўлічвае праект кліматычныя рызыкі. А партнёры, інвестары глядзяць, ці адпавядае кампанія сучасным стандартам.
А фонды, инвестиционные фонды, они оценивают, ці не стане проект проблемой праз 5 гадоў. І калі адказ не, грошы просто ідуць у іншае месца, у іншую дзяржаву. Ну, а дзе грошы, там і развіццё тэхналогій, і з'яўляецца больш канкурэнтназдольная прадукцыя, перабудоўваецца сфера камунальных паслуг, сельскай, лясной гаспадаркі, і ідзе аднаўленне эканомікі з улікам новых ведаў і патрабаванняў. Такім чынам, міжнароднае вось гэтае дамовы, кліматычнае права працуе не проста праз пакаранне, а больш праз заахвочванне. Так, і гэта так званы мяккі механізм, але вельмі эфектыўны. Ну, але калі взяць параўнанне Польшча і Беларусь, на сёння Польшча гэта краіна чалец Еўрапейскага Саюза, а Беларусь не. Ідзе тут нешта агульнае, нейкі пункт зачаплення агульны. Агульная кропка – гэта эканоміка. Для Польшчы нормы Еўрасаюза, ну, гэта частка ўнутраных правіл. А для Беларусі гэта знешнія умовы, умовы для знешняга гандлю. Але вынік падобны. Калі ты хочаш працаваць у ЕС, правілы становяцца абавязковымі. Адзін прыклад. З 2026 года ў Еўрапейскім Саюзе запрацаваў у поўным аб'ёме так званы механізм трансгранічнага вугляроднага рэгулявання. То есть, і мы будзем пазней у падкастах расказваць пра яго больш падрабязна, але пакуль што коротка. Імпарцёры шэрагу тавараў, алюміній, сталь, цэмент, угнаенне, электраэнергія, яны абавязаны не толькі справаздачыцца аб выкідах парніковых газах на сваіх аб'ектах, але і аплочваць вугляродныя сертыфікаты. Калі ў краіне, адкуль паступаць тавар, не дзейнічае вугляроднае рэгуляванне. І ў такіх умовах тавары з краін, дзе няма адпаведнага рэгулявання, яны будуць проста неканкурэнтназдольнымі. І гэта датычна як вялікага бізнесу, так і малых прадпрыемстваў. А што вось вся гэта сітуацыя і гэта фармаванне такога комплекса права значыць для звычайных жыхароў, мясцовых уладаў ці недзяржаўных арганізацый? Ну, гэта азначае, што, па-першае, грамадскія абмеркаванні розных праектаў, розных інвестыцый – гэта ўжо не фармальнасць. Па-другое, такі дакумент, які называецца вызначаемы на нацыянальным узроўні ўнёсак, які дзяржава зацвярджае і перадае ў органы парыжскага пагаднення, як я гаварыў раней, яны пацвярджаюць выкананне сваіх абавязкаў. Дзяржавай менавіта. Ну і ацэнка ўздзеяння на навакольнае асяроддзе розных праектаў, развіцця прамысловасці, напрыклад, або стратэгічная экалагічная ацэнка розных палітычных дакументаў, там, дзяржаўных праграм, нейкіх нацыянальных планаў. З улікам таго, як яны ўплываюць на кліматычныя менавіта змены, гэта ўжо не папера для галачкі. Але, Владзімир, падчас такіх вось грамадскіх слуханняў, каб выказвацца, трэба мець веды. Так, і якраз вось гэтыя веды мы пра іх будзем расказваць у далейшых падкастах. Як простыя грамадзяне могуць у гэтых праектах ацэнкі ўздзеяння на навакольнае асяроддзе знайсці вось тую разынку, з якой зразумець, што будзе адбывацца на іх тэрыторыі. То бок, гэта не проста мы супраць, а патрэбны нейкія разлікі і аргументацыя сур'ёзная, так? Это все будзе прапісана ў праектах, і якраз гэта прыклад таго, што ёсць інструменты, праз якіх ужо кліматычнае права ўваходзіць у рэальнасць. І ось якраз грамадзянская навука, яна гэтаму дапамагае, таму што кліматычнае права спускаецца на ўзровень грамадзян менавіта праз ацэнку ўздзеяння на навакольнае асяроддзе. Грамадзяне могуць іх чытаць і правільна іх выкарыстоўваць для ўздзеяння на палітыку прадпрыемства. Гэта стратэгічная экалагічная ацэнка, бо грамадзяне могуць зразумець, што будзе ў далёкай перспектывы адбывацца ў межах нават у цэлай краіны. Акрамя таго, існуе магчымасць грамадскіх абмеркаванняў, і, напрыклад, звароту ў суд. І тут вось гэта якраз у гэтым ключавы момант грамадзянскай навукі, таму што людзі могуць не проста выказваць эмоцыі, а аналізаваць дакументы, задаваць канкрэтныя пытанні, указваць на рызыкі. То есть гэта інструменты так званай грамадзянскай экспертызы. А тады дзе тут ёсць нейкія памылкі, прыхаваныя вось такія моманты, што людзі сёння неяк так думаюць памылкова пра тое, што адбываецца? Ну, як часцей вось, дзе тады, можна сказаць, вось пра міфы, якія ты згадваў, якіх найбольш вось міфаў, якіх найбольш памылак у бачанні, у спрыняцці кліматычнага права?
Перш за ўсё трэба абапірацца на канкрэтныя лічбы і разлікі ў тых же самых праектах, якія робяць спецыялісты. І то бок ось інструменты грамадзянскай навукі ў кліматычным праве гэта не проста мы супраць, а ёсць канкрэтныя разлікі, ёсць канкрэтныя аргументы, і гэта моцна мяняе размову. Першае, думаць, што гэта не пра нас. Другое, спадзявацца, перш за ўсё, што як-небудзь абыдзецца. Не абыдзецца. І мы, асабліва будучыя пакаленні, гэта чуюць вельмі моцна. Ну і трэцяе, не рыхтавацца загадзя, таму што кліматычнае права не чакае, пакуль ты да яго гатовы. Ну, але гэта неяк так трывожна гучыць. Затое сумленна. Калі слухач задае сабе пытанне, і што мне з гэтым рабіць, то пачынаць трэба з разумення. Навучыцца чытаць дакументы, задаваць пытанні і не баяцца слова кліматычны, таму што гэта не пагроза, гэта інструмент для работы. Калі падсумаваць адным сказам, то кліматычнае права сёння гэта не нешта пра некую аддаленую будучыню. Гэта ўжо сённяшнія рашэнні для таго, каб найгоршыя прагнозы наступстваў кліматычных зменаў не адбыліся. Пра гэта мы сёння размаўлялі з Уладзімірам Зуевым, эколагам з фонду «Неруш Натура». Дзякуй вялікі. А ў наступных выпусках мы будзем разбірацца, як фарміруецца сістэма кліматычнага права, як гэтыя правілы кліматычнага права можна выкарыстоўваць на практыцы, у праектах, у бізнесе і ў супольнасцях. Далучайцеся да нас.